ёсць некалькі спісаў тых чорных. Вось ніхто іх, канешне, не будзе табе паказваць, таму што это вось, таму што подпісы, которые стаят, напрыклад, под этими пісьмамі, это могуць быць дакументамі для наступных абвінавачванняў. Вот. І таму, калі ты некаторыя мастакі вось, раз'юшаныя ішлі там у аддзелы культуры райисполкомаў і выяснялі, чаму яны трапілі ў гэты спіс. Вось. Там адказвалі, ідзіце наверх, там вам растлумачаць. Наверсе казалі, што ідзіце ў ведомства з 3 літр, там вам растлумачаць, мы тут нічого не вырашаем. Я помню, у 22-м годзе, як пачалася вайна, праз літаральна некалькі тыдняў у мяне была вельмі скандальная выстава у палацы мастацтваў. Я ўвесь другі паверх заняў. І яе хутка закрылі, тыдзень яна праіснавала, але вельмі шмат людзей прыходзіла да яе. Яе трактавалі як дазволенае масавае мерапрыемства. Это быў уже сакавік 22-го года. Некалькі твораў я не дазволіў сабе выставіць на этапе, так сказать, самацэнзуры. Потым, паколькі палац мастацтва належыць саюзу мастакоў, то яны таксама папрасілі зняць некалькі твораў. Потым была, ужо калі ішла развеска, экспазіцыя ішла палацу, прыйшла камісія з местнага, там, з гарадской культуры, гарадского выканкама, і потым ім не давярала уже Міністэрства культуры, прыйшла яшчэ адна камісія уже з самого міністэрства, і яны яшчэ некалькі. І так назапасілася добрая такая стопачка твораў, которые не прайшлі выставу. Вось такое сіта праходзілі ўсе мастакі. У савецкія часы было нашмат прасцей, калі параўноўваць. І потым было уже пасля этой выставы скандальной, была тотальная забарона. Меня попросили выдалиться с Союза мастакоў, таксама майстэрню, которую належала Союзу мастакоў, которую я здымаў шмат десятки гадоў. Таксама у мяне попросили, прыйшлось отдать. Добра, что я пабудаваў дом з майстэрняй, мне было дзе працаваць апошнія гады. Ну вот так ситуация. И я не один такі.